Евангелие паводле Яна. Марыя стаяла каля магілы і плакала. Калі ж плакала, зазірнула ў магілу і ўбачыла двух анёлаў у белым адзенні, якія сядзелі адзін каля галавы, а другі каля ног, дзе ляжала цела Езуса. Яны сказалі ёй: «Жанчына, чаго ты плачаш?» Яна адказала ім: «Забралі майго пана і не ведаю, дзе паклалі яго». Калі гэта сказала, азірнулася і ўбачыла Езуса, які стаяў, але не ведала, што гэта Езус. Сказаў ёй Езус: «Жанчына, чаго ты плачаш? Каго шукаеш?» Яна, думаючы, што гэта садоўнік, сказала яму: «Пане, калі ты вынес яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я забяру яго». Езус сказаў ёй: «Марыя». А яна азірнулася і сказала яму па-габрэйску: «Рабуні», што азначае «настаўнік». Сказаў ёй Езус: «Не затрымлівай мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца. Ідзі ж да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, да Бога майго і Бога вашага». Пайшла Марыя Магдалена абвясціць вучням, што бачыла пана, і тое, што ён сказаў ёй.